Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас. Меня зовут Матвей. Я капитан команды сярэдняй школы нумар 9 города Гомеля. Мы прыйшлі на гэту гульню ведаў кубе з нашай камандай. Даниил, Виктория, Алексей, Алина. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску типографія, па-беларуску ці верыце вы, што словы старэць і маладзець антонімы? Колькі складоў у слове поўдзень? Ці верыце вы, што варыўня – гэта прадмет посуду ў гаспадарцы беларускага селяніна? Год пачатку Вялікай айчыннай вайны – гэта… Як называюць рамесніка, які спецыялізуецца на вырабе глінянага посуду? Адна ластаўка вясны не робіць. Гэта прымаўка ці скарагаворка? Назва якога свята рыфмавалася са спалучэннем бліны-ладачкі ў вядомай беларускай народнай песні? Згадайце імя пісьменніка чорнага. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску аканчательна, па-беларуску? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Матвей. Я набрал большую колькость баллов. Я выбираю категорию «История» и буду ее гулять третьим. Меня зовут Виктория. Я набрала другую колькость баллов. Буду гулять у категорию «Культура», а другой. Меня зовут Даниил. Мне засталася категория «Белорусская мова», и я гуляю первым. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Даніил, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні.
Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Данііл, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Узаемна. Вы вучань 11 класа. Так. Раскажыце пра тое, чым вы цікавіцеся, якія прадметы вам больш падабаюцца. Беларуская мова, грамадазнаўства і замежная мова. Ці хапае часу у вучня 11 класа на іншыя заняткі, акрамя вучобы? В асноўным не хапае, таму што часу застаецца вельмі мала. Мне здаецца, ўсё ж такі такі мэтанакіраваны чалавек, як вы, мае нейкія зацікаўленасці. Да, мне падабаецца спорт. Я люблю заниматься воркаутом і гуляць у футбол. Добра, ну што ж, катэгорыя мова. І першае пытанне, Данііл. Які з прапанаваных варыянтаў напісання адпавядае арфаграфічнай норме? У нас сёння слова «верф». У творным склоне верф'ю з апострафам, верф'ю з мяккім знакам ці верфю увогуле без апострафа і без мяккага знака. Данііл, разважайце. Ну, спачатку могу сказаць, што варыянт Б точно не падыходзіць, таму што мяккі знак гэта больше руская мова, чым беларуская ў гэтым слове. Яно не звучыць так, як трэба. І я склоняюсь по большай часткі к варыянту А з апострафам. Вы ўжо даеце адказ? Мой канчатковы адказ гэта варыянт А, верф'ю з апострафам. Добра, я прыняла ваш адказ. Ён правільны. Дзякуй вам за ваш адказ. Данііл, 10 балаў у вашай скарбонцы ўжо ёсць. А цяпер другое пытанне. У якім з прапанаваных слоў націск падае на першы склад? І перад вамі 3 словы. Я наўмысна не буду іх прамаўляць. Прамаўляць іх можаце вы. Так, першае слово гэта гліняны, або гліняны, або гліняны. Другое слово, варыянт Б, гэта занятасць, занятасць, або занятасць. І трэцяе, апошняе слово, гэта мезенец, мезенец или мезенец. Калі ласка, ваше разважанне. Ну, спачатку трэба сказаць, што слово пад нумерам В я разважаю так, што націск падае на... А можа не з гэтага слова пачнём, а з першага, напрыклад? Ну, можна начаць... Гліняны ці гліняны? Націск в гэтым слове падае на літару «ы». Гліняны, вы думаете? Нет, на літару «я». Гліняны. Гліняны, вы думаете. Гліняны. Так. У слове занятасць або занятасць або занятасць націск падае таксама на літару «я». Занятасць. Занятасць. Гліняны, занятасць, на вашу думку. Так. Да. Ну, а цяпер трэцяе слова. Мезенец, ну, як астаецца у выключным варыянце. Але... Данііл, трэба адказваць. Варыянт В. Мезенец. Гэта правільны адказ, малайчына. Трэцяе пытанне. Якому вызначэнню з 3 прапанаваных адпавядае апостраф? Што гэта? Літара, гук ці надрадковы знак? З самага пачатку я магу адказаць на гэта пытанне. Ответ В. Надрадковы знак. Гэта ваш адказ? Это мой адказ. Я яго прымаю. Ну, калі б вы сказалі, што апостраф – гэта гук, я б сказала, ну не, мяккі знак гука не абазначае. Вы сказалі, гэта і не літара,
І я з вами пагаджаюся. Вы адказалі на дадатковы знак, і гэта правільны адказ. Цудоўна. Ідзем далей. Якое значэнне, на ваш погляд, мае фразеалагізм «вераб'ям дулі паказваць»? Гэта значыць дражніць некага? Гэта значыць гультайнічаць ці падманваць? Калі ласка, ваше разважанне. Ну, пачнем з таго, што гэта точна не варыянт Б, не гультайнічаць. Я склоняюсь к варыянту А або В. Але таксама то, што прыйшло мне першае на думку, гэта дражніць некага. Дражніць некага, не падманваць. Не А падманваць. таксама прыгожа. Які адказ вы даеце? Вераб'ям дулі паказваць. Што гэта значыць? Дражніць некага. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Фразеалагізмы мы даволі часта ужываем у нашым маўленні. Я разумею, што вераб'ям дулі паказваць не самы рэйтынгавы фразеалагізм у маўленні беларусаў, бо нават такі знаходлівы чалавек, як Даніл, не знайшоў правільнага адказу. Шкада, Даніл, нічога страшнага. Вераб'ям дулі паказваць – гэта значыць нічога не рабіць, іншымі словамі гультайнічаць. Запомніце, запомніце. Зараз я спытаю пра фанетыку. Колькі гукаў налічвае слова «сядзець»? Варыянты 5, 6, 7. Лічым. Будзем разбіраць па кожнай літары. Начнем. Значит, первый гук – это гук «с», які, правильно обозначает. Другая литера «я», якая будет обозначать гук «а», это уже два гуки. Сполучение литер «дз» – это две литеры, або яны обозначают один гук «дз». Это три гуки. Литера «е» будет давать мягкость «дз», «дз» и обозначать гук «э». Это четыре гуки. Далей літера «С» і м'який знак. М'який знак з'являється літерою або гуком не з'являється. І літера «С», м'який знак дає м'якость літери «С». І це кількість гуків 5. Мой отказ А5. Правильный отказ. Малайчына. Мне падабаюцца такія упэўненыя гульцы. Вельмі прыемна з вами гуляць. Даніл, апошняе пытанне? І, дарэчы, памятайце, у вас ёсць падказка сяброў. У якім з прапанаваных слоў адзначаецца з'ява якання? Пояс, ясень, вясёлы. Калі ласка. Я думаю, для гэтага, для адказа на гэта пытанне я возьму падсказку. Сябры, дапамажыце адказаць на гэта пытанне. Даніл, сябры кажуць, што правільны варыянт В. У слове «вясёлы» адзначаецца з'ява якання. А што думаеце вы? З'ява якання – гэта калі літары «е», «ё» у першым складзе перад націскам пераходзяць у літару «я». Значыць, пояс не падыходзіць таму, што націск падае на літару «о», пояс. У варыянце «Б» націск падае на літару «я», ясень. І ў варыянце «В» націск падае на літару «ё». І, есть такое слово «весело». Калі мы меняем слово на «вясёлы», літара «е» змяняецца на літару «я». Таму таксама я выбіраю варыянт «В» «вясёлы». Я прымаю ваш адказ. Ён правільны, малайчына. Гэта была цудоўная гульня. 6 пытанняў, 5 правільных адказаў, 50 балаў. Я раю вам разгледзець маю прапанову. Возьміце пытанне дадатковае. Яно не будзе мець варыянтаў адказаў і будзе не з катэгорыі мова, а з катэгорыі на стыку культуры і гісторыі. Калі адкажаце на гэтае пытанне, то тая сума балаў, якую вы зараз паставіце на кон, прыплюсуецца да вашых 50. Калі не адкажаце,
мы адмінусуем гэтую суму ад вашых 50. Ваше рашэнне. Я пойду на рызыку і ставлю 10 балаў на кон. Цудоўна. Даніл, а пытанне вам такое. Як раней называўся рамеснік, які спецыялізаваўся на апрацоўцы гарачага металу? Я бы даў адказ. Три, два, один. Ну, мой, конечно, адказ. Кавальнік. Больше на думку нічога не прыходзіць. Кавальнік? Кавальнік. Ад слова каваць. Не ведаю. Шкада, гэта неправільны адказ. А правільны адказ. Прыбярыце нік, і будзе правільны адказ. Каваль! Кавальнік. Просто каваль! Вось ён правільны адказ! Даніл! Паўкрока не хапіла да правільнага адказу. Я вас віншую, гэта цудоўная гульня. У вас 40 балаў. Гэты апладысменты вам. Вікторыя, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Я таксама вітаю вас. Скажыце мне, калі ласка, вы вучаніца 11 класа. Так, Які накірунак у жыцці вы выбіраеце? я вельмі хочу попасть у наш Гомельскі медицинский университет. Ваша будучыня – гэта медыцына. Так, Што вы любіце ў жыцці? я вельмі люблю читать. Апошняе, што прачыталі, ці апошняе, што спадабалася? Апошнія Аўтар. сталічныя запіскі Булгакаў. Беларускіх аўтараў таксама чытаеце? Так, ну, наприклад, «Тревожное счастье». Последнее было. Іван Шамякін. Так. Цудоўна. Віка, магу сказаць, што сёння ў вас будуць два літаратурныя пытанні. Так. Магчыма, ваша прага да чытання дапаможа вам справіцца з гэтымі пытаннямі. Вы выбралі культуру, і першае пытанне такое. Які помнік архітэктуры размешчаны на банкноце вартасцю 20 беларускіх рублёў? Камянецкая вежа, Мірскі замак ці палац Румянцевых-Паскевічаў у Гомелі? Ну, давайте думать. Я Давайте. лічу, что не Мирский замок, а Камянецкая вежа, ну, мабыть, але, наверное, не. Ну, пусть будет В, палац Румянцевых-Паскевичей. Я прымаю ваш адказ. На купюры 50 рублёў намаляваны Мірскі замак. А вось Камянецкая вежа на якой купюры? 20. Не, Не? на 5-рублёўцы, а на купюры ў 20 рублёў якраз палац Румянцевых-Паскевічаў. Вы правільна адказалі. Малайчынка. Наступнае пытанне. У 17-18 стагоддзях беларускія магнаты запрашалі ў Беларусь вядучых еўрапейскіх спецыялістаў для арганізацыі мануфактур. Так у Слуцку ткалі паясы. А дзе стваралі фаянсавы посуд? Варыянты. У Налібоках і ў Рэччы, у Свержані і Целяханах, у Карэлічах і Гродні. Ваши варыянты. А ці можна звярнуцца да маіх сяброў? Канешне, можна, гэта ваша права. Выбераце падказку на Так. другім пытанні. Так, сябры, дапамажыце мне адказаць на пытанне. Атрымалі мы адказы вашых сяброў. Яны кажуць, што трэба браць варыянт Б. На іх думку, менавіта ў Свержані і Целяханах стваралі фаянсавы посуд. Коль мои сябры гэта рашылі, я з німі згодна. Вы проста так бераце і адказваеце, самі нават думаць не будзеце. Я ім давяраю. Ну, а калі слухаць інтуіцыю вашу, якая думка прыйшла першай? Першая думка была, наверное, у
Карелічах і Гродні, а другая у Свержені і Целяхан. Зараз вы адказваеце? У Свержені і Целяханах. Я прымаю ваш адказ. У Слуцку стваралі паясы. Гэта мы ўсе дакладна ведаем. У Карэлічах і Гродні габелены. У Налібоках і Урэчы мастацкае шкло. А ў Свержані і Целяханах фаянсавы посуд. Гэта правільны адказ. Дякую вялікі, мае дарагія. Ідзем далей. Віка, трэцяе пытанне. У календары прафесійных святаў ёсць дзень медыцынскага работніка. Так. А ў якую пару года ён адзначаецца? І варыянты: вясна, лета, восень. Стане Віка ўрачом і сваё прафесійнае свята будзе адзначаць вясной, летам ці восенню. Я лічу, што осенню. У гэтую пару так много болеюць і так трэба именно медыкі. Поэтому осень. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Трэцяя нядзеля чэрвеня. Свята медыцынскага работніка. Чэрвень у нас летні месяц. Медыкі адзначаюць сваё прафесійнае свята летам. Віка, вы адказалі неправільна. Шкада, але плюс які? Цяпер вы гэта ведаеце. Буду знаць, калі святкаваць. Так, святкаваць будзеце ў чэрвені, як станеце доктарам. Так. Чацвёртае пытанне, Віка. Увага. Якому беларускаму пісьменніку належаць словы: хто забыў сваіх продкаў, сябе губляе. Хто забыў сваю мову, усё згубіў. Хто аўтар гэтых радкоў? Уладзімір Караткевіч, Ніл Гілевіч, Якуб Колас. Моя думка, Ніл Плевіч гэта не яго. Якуб Колас, да, у няго шмат такіх выказванняў, але тоже не яго стыль. І я лічу, што Уладзімір Караткевіч. Добра, я прыняла ваш адказ. І ён правільны! Малайчына! Вікторыя, паглядзіце, калі ласка, на выяву. У 15 кіламетрах ад Віцебска знаходзіцца музей-сядзіба Здраўнёва, знакамітага рускага жывапісца, аўтара партрэта «Беларус», які вы зараз разглядаеце. А пра каго гаворка? Хто аўтар гэтага партрэта? Васіль Пяроў, Валянцін Сяроў ці Ілья Рэпін? Гэта не Ілья Рэпін. Моя думка. Не яго стыль, як па мне. Няхай будзе Валянцін Сяроў. Чуецца так. Гэта вы зараз правяраеце сваю інтуіцыю? Так. А Васіля Пярова вы ўвогуле не разглядалі? Не яго. Не яго? Не. Добра, я прымаю ваш адказ, Вікторыя. У 15 кіламетрах ад Віцебска знаходзіцца музей-сядзіба Здраўнёва. Гэта музей-сядзіба знакамітага рускага жывапісца, які вельмі любіў бываць у Беларусі. Ён 9 сезонаў правёў у Беларусі і напісаў немала палотнаў, у тым ліку і беларуса. І гэта Ілья Рэпін. Вы памыліліся. Вікторыя, так бывае. Галаву попелам не пасыпаем. Так. Все добра. Бяром апошняе пытанне. Помніць свой наіржышчы цень, не забыць, як завуць суседа, не забыць, як пяе пад дзень за вясёлым сталом бяседа. А хто аўтар гэтых знакамітых радкоў? Рыгор Барадулін, Евгенія Янішчыц ці Пятрусь Броўка? Не Евгений Янішчыц. Застаюцца Рыгор Барадулін і Пятрусь Броўка. І каму ж яно бліж?
А вы пазнаеце гэты верш? Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем. А далей. Каб душою не Не ачарствець і не страціць святое штосьці. Я склоняюсь к Петрусю Броўкі. Вы думаеце, што гэта Пятрусь Броўка, Ну, не Рыгор Барадулін? а мой Барадулін А можа, Яўгенія Янішчыц? не янішчыц. Не жаночы верш? Не, мужская рука. Даже так. Мужчынскі стыль, мужчынскае слово. Пусть будет Рыгор Барадулін. Вот так. Перадумалі. Так. Я прымаю ваш адказ. Верш «Трэба дома бываць часцей» вядома напісала не Яўгенія Янішчыц. Гэта Рыгор Барадулін. Малайчына. Вікторыя, у вас 40 балаў. Такая ж сума, як і ў Данііла. Але у яго сума ўжо не зменіцца, а ваша можа памяняцца. Можа стаць большай, а можа стаць меншай. Болей балаў хочаце? Нет. Не хочаце? Нет. Вы не хочаце дадатковую гульню? Нет. Калі станецца так, што трэці гулец набярэ меней балаў, то пераможцамі вы будзеце ўдваіх з Данілам, раздзеліце перамогу. І гэта добра. І гэта добра, Так. так? Не бераце дадатковае пытанне. Нет. У вас 40 балаў, Вікторыя. Я вас віншую з добрай гульнёй. Дякую. Матвей, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Раскажыце пра сябе, чым вы цікавіцеся? Я занимаюсь историей на олимпиадном уровне. Так, якія у вас ужо вынікі? У гэтым годзе атрымаў дыплом 3-й ступені на заключным этапе Олімпіады па гісторыі Беларусі. Гэта рэспубліканскі? Рэспубліканскі этап. Віншуем. Ці бачыце вы гісторыю вось якраз той галіной, у якой будзеце далей развівацца? Ну, зараз больш як хобі. Матвей, як і кожнаму гульцу, які трапляе на пляцоўку вялікай гульні, я жадаю вам перамогі. Дзякуй. Першае пытанне па гісторыі. Увага! Разгледзьце, калі ласка, выяву. Як называюцца прадстаўленыя сярэбраныя манеты, што ў 9-10 стагоддзях сустракаліся на землях сучаснай Беларусі? Варыянты: дырхемы, динары ці рэялы. Дырхемы. Варыянт А адназначны. Гэта былі сярэбраныя манеты, якія хадзілі на тэрыторыі Беларусі ў 9-10 стагоддзі. Таксама находзілі большія скарбы гэтых манет. Такім чынам, ваш адказ? Дырхемы. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Ён правільны. Гэтыя арабскія манеты ў 9-10 стагоддзях сустракаліся на землях сучаснай Беларусі. Скарбы дырхемаў арабскага халіфату і зараз знаходзяцца ў музеях нашай краіны. Дзякуй вам, Матвей, за вашы веды. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Вызначце прадстаўлены помнік беларускай архітэктуры. Варыянт А. Міхайлаўская царква ў Сынкавічах, Троіцкі касцёл у Ішкалдзі ці Свята-Раства Багародзіцкая царква ў Мураванцы. Ваши разважанні? Здесь я на самой справе таксама могу отказать однозначно, но я разважаю. Вариант А. Михайловская церква ў Сынкавічах. Однозначно не, тому что яна збудавана з кірпічоў. Троіцкі касцёл – гэта той варыянт, які, я думаю, што правільны, таму што,
кстати, изображение, оно немножко такой замысловатый ракурс. Сфотографовано сзади, но больше выдатно Вы хочаце сказаць, што характэрныя рысы гэтага помніка будуць заўважны, калі сфотаграфаваць яго з уваходу, так? А тут іншы ракурс выбраны. Так, добра. А Свято-Раства Богородицкая царква ў Мраванцы, яна вось у Ішкальдзе это гатычны стыль, а у Мраванцы царква гэта таксама можна казаць гатычны стыль, но немножко романскага стылю прысутнічае. Ёсць бакам две башенкі. Так. Упереди тоже так само. Вешки Поэтому я выбираю вариант Б, Троицкий костел у Ішкальді. Мы прымаем ваш адказ. Давайте паслухаем гук правільнага ці неправільнага адказу. Вы правильно отказали. Касцёл Найсвяцейшай Троіцы ў вёсцы Ішкалдзь Баранавіцкага района, помнік гатычнай архітэктуры Беларусі 15 стагоддзя. Трэцяе пытанне. Як у 17-18 стагоддзях называўся падатак, які плацілі беларускія сяляне на ўтрыманне дзяржаўнага войска? Варыянты: шарваркі, рэйтаршчына ці гіберна. Тут бы я разважаў. Вариант А шарваркі – гэта налог на содержание дорог. Рэйтаршчына і гіберна. Мне больш знаёма гіберна. Я слыхаў гэты тэрмін. А інтуіцыя ваша што гаворыць? Интуиция говорит, что рэйтаршчына. Я лічу, что гіберна – это все-таки запастой шляхецкого войска. Вы з лёгкасцю даеце адказы на любыя пытанні. Да гэтага часу так было. Дык можа, вы зараз захочаце выкарыстаць падказку сяброў? Не? Ці будете на сябе браць адказнасць? В конкретном случае лучше на себя возьму. 3, 2, 1, Матвей, калі ласка. Гіберна. Я прымаю ваш адказ. У той час, як прыватна-ўласніцкія сяляне плацілі рэйтаршчыну на ўтрыманне войска феадалаў, падатак гіберна на ўтрыманне дзяржаўнага войска спаганяўся з дзяржаўных сялян, якія жылі на землях вялікага князя. Вы правильно адказалі? Малайчына. Наступнае пытанне, 4. Матвей, разгледзьце, калі ласка, выяву. Вызначце, якой з губерній, размешчаных на беларускіх землях у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя належаў гэты герб? Гродзенскай, Мінскай ці Магілёўскай губерніі? Я лічу, што Магілёўскай ввогуле не. Мінская, выбор стаіць між Гродзенскай і Мінскай. Но я больш склоняюсь к Гродзенскай губернии, потому что можно убачыць корону на щите. Известный факт для историка, что у Гродні у многих великих князёў літоўскіх были свои резиденции. И такой был довольно статусный город. Поэтому я выбираю Гродзенская губерния, вариант А. Добра, я прымаю ваш адказ. Сучасны герб Мінскай вобласці створаны на аснове герба Мінскай губерніі і зацверджаны ў 2007 годзе. Матвей, вы памыліліся. З кім не бывае. Але з кім не бывае. Нічога страшнага, цяпер мы гэта ведаем. 5 пытанне. Войскі якой дзяржавы былі разбіты у выніку бліскучай перамогі беларускіх рыцараў каля сініх вод у 1362 годзе?
Варианты: Золотая Орда, Теутонский орден, Королевство Польское. Выбираю вариант А, Золотая Орда. Добра, я прымаю адказ, і вельмі цікава былі б ваши разважанні. Чаму не Теутонский орден і чаму не Королевство Польское? Ну, это уже географичный вопрос. Теутонский орден Не пойдзе туды на поўдзень, так? так? Королевство Польское так само не. Зразумела. Прымаю ваш адказ. Восенню 1362 года войска Вялікага княства Літоўскага пад кіраўніцтвам Альгерда разгромила войскі трох залатаардынскіх беяў. Вы малайчына. Шостае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Якую назву носіць гэтае месца значных гістарычных падзей і мемарыяльны комплекс? Дальва, Буйніцкае поле ці лінія Сталіна? Я адкажу адназначна, гэта варыянт Б, Буйніцкае поле. На гэтым месте у пачатку Великой Отечественной войны произошло великое танковое сражение, у якім противник понес великие потери. 172-я стралковая дывізія і апалчэнцы змагаліся з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Ну што ж, гэта ваш адказ, я яго прымаю. І зараз мы паслухаем, правільны гэты адказ ці не. Вы не памыліліся, вы малайчына. Матвей, у вас 50 балаў. І вы ўжо пераможца у гэтай гульні, таму што 40 балаў у Вікторыі і 40 балаў у Данііла. 50 у вас. Але я мушу прапанаваць вам дадатковую гульню. Можа, вы хочаце 100 балаў сабе. Я вам задам пытанне, яно, дарэчы, будзе з катэгорыі мова. Калі адкажаце, то тую суму балаў, якую вы паставіце на кон, мы прыплюсуем да вашай. Хочаце? Праверыць веды па мове. Але тут ёсць рызыка. Калі не адкажаце, то мы ж адмінусуем. Победа и так у кішэні. Гэта ваше права, Матвей. Вы пераможца. Я вас віншую. Дякую. Нашы фіналісты атрымалі моцнае ўражанне. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Матвею. Матвей, я вас віншую. Гэты кубак цяпер ваш. Валодайце. Дякую. Мне вельмі спадабалася. Гэта незабываемы вопыт. Я жадаю усім будучым удзельнікам гэтай праграмы вялікіх поспехаў. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.